На гэтым тыдні Лукашенко чарговы раз загадаў спыніць то самае шалёнае будаўніцтва жылля ў Менску. Але ці насамрэч хапае ўсім жылля у Беларусі, у Менску, у Менскай вобласці, як гэта карэліруе ўсім? Слухайте, я уже забыл подлічыць, колькі раз ён гэта кажа. Трэці ці пяты раз. У яго хвалі нейкія такія настроі, мне падаецца, ось. Ну, звычайна, што Беларусь краіна цэнтралізаваная, і ўсе хочуць жыць у Менску, бо ў Менску самыя высокія заробкі. Ну, праз гэта з вёсак едуць у райцэнтры, з райцэнтраў едуць у облцэнтры, з облцэнтраў едуць у Менск. Ось. Ну і у Беларусі больш за 20% людзей жыве ў сталіцы. Ось. Праз гэта у сталіцы дэфіцыт жытла, а ў рэгіёнах даколькі хочаш. Дык а чаму трэба спыніць гэта шалёнае будаўніцтва? Гэта за коштаў, гэта тыпа рынак неяк зафіксаваць ці што? Ну, хутчэй за ўсё, гэта больш пра настрой, чым пра палітыку. Ось, Лукашенко, ён больш такі чалавек настрою. Так, гэта звычайны папулізм. Бо ёсць меркаванне, што, напрыклад, Мінск пераўшчылены, і гэта, насамрэч, з'яўляецца праўдай. Ось, час ад часу перамагаюць людзі, якія за тое, каб пабудаваць больш, а іншым часам тыя, якія крытыкуюць, што занадта шчыльна ўсё будуецца. Ось. Ну, праз гэта рыторыка Лукашэнкі. Мне падаецца, тут трэба больш рынак глядзець, чым рыторыку Лукашэнкі, бо Лукашенко ён такі, на хвалях едзе. Слухай, а вось гэтае пытанне гарадоў-сатэлітаў. Сокал, мне падаецца, быў такі, ці ёсць ён зараз нават яшчэ. Смалявічы, вось гэта ўсё... Гэта мае перспектыву нейкую, каб пашыраць Менск вось у гэтыя гарады побач? Так, гэта мае перспектыву, калі гэта рабіць нармалёва. Як гэта робяць, напрыклад, у Европе, будуюць гарады гэтыя сатэліты, і туды робяць нармальныя дарогі. Гэта раз, і другое, гэта нармальную чыгунку. Каб людзі, напрыклад, у Смалявічах селі і праз 30 хвілін былі ў цэнтры Менску. Тагды ў такім разе гэта працуе. Але калі вы стаіце ў чарзе на маршрутку 2 гадзіны і чакаеце, каб прыехаць спачатку у Менск, а потым выехаць з Менску, яшчэ 2 гадзіны чакаеце ў гэтай чарзе, то гэта не вырашэнне. А чаму так адбываецца? Ну, таму што Мінск забудоўваецца з больш гаманцамі Лукашэнкі зараз, так? Яны не зацікаўлены ў інфраструктуру. Іх галоўная цікавостка – гэта вось тую зямлю, якія яны бясплатна задарма атрымліваюць ад дзяржавы, забудаваць як мага шчыльней, пабудаваць там гэтыя шматпавярховікі, ну і каб зарабіць грошы і вывезці іх там на Кіпр ці ў Арабскія Эміраты і так далей. Гэта вось зараз нават адказ на наступнае пытанне, чаму ў Беларусі так актыўна прасоўваюць жытловыя комплексы, вось гэтай шчыльна-шчыльна. Людзі куплялі, набывалі вось гэтыя кватэры ў Чалавейніках, так і... Мінск міра. Так, бо гэта вельмі танна будаваць. Глядзіце, па-першае, Лукашенко аддае зямлю без аўкцыёна, задарма. Потым ён раздае льготы па падатках, па НДС, па імпартных пошлінах і гэтак далей. Далей. Туды ўсе камунікацыі цянуць за кошт мінскага бюджэту. То бок браты Карычы, яны там зарабляюць шалёныя грошы. У іх нават афіцыйная рэнтабельнасць 60%, і гэта ў 10 разоў больш, чым у сярэднім па галіне будаўніцтва. То бок сярэдняя 6, а ў іх 60. Яны працуюць як такая помпа. Яны выцягваюць грошы з беларусаў, вывозяць іх на Кіпр у Агэ і адчуваюць сябе вельмі добра. Але частка ідзе ў кішэню Лукашэнкі. Хутчэй за ўсё, але мы гэтага не ведаем. Але мы пра гэта можам так наўскосна думаць. Чаму? Таму што вось калі глядзець, каму першаму адмянілі санкцыі, гэта былі Карычы. То бок гэта вельмі для іх істотна было. Так, і хутчэй за ўсё гэта вырашалася на ўзроўні Лукашэнку, каб вось Карычаў вывесці з-пад санкцыяў. Але гэта ж не адзіныя такія фірмы, якія працуюць, а Карычы гэта больш лічыцца прыватнымі фірмамі, ну, нібыта гаманцом Лукашэнкі. Ці, мабыць, той же Мапіт, я ведаю толькі Мапіт з усіх, хто будуе дамы. Ну, Мапіт гэта дзяржаўнае прадпрыемства, і чаму, напрыклад, не яму аддаюць усе вялікія заказы, а вось нейкаму... Гэта прыватныя Карычы?
Чаму не аддаюць мапіду, напрыклад, вось такія праекты? Таму што мапід, ён, ведаеце, ён такі больш савецкі, ён не наладжаны, каб пампоўваць грошы. Яны больш глядзяць там на нейкія стандарты, потым яны плоцяць плюс-мінус нармальныя заробкі сваім страйбанам, потым яны выкарыстоўваюць плюс-мінус, ну, танныя, але як бы мінімальна якасныя там бетон, сталь і гэтак далей, вось кампаненты будаўніцтва. Гэта карычы ўвогуле не робяць. Чаму так людзі ж скардзяцца на якасць будаўніцтва карычаў, Мінскміра, Маяк, Мінская і гэтак далей. Гэта простое, што там усе стандарты парушаюцца будаўніцтва. Вось. Там парушаюцца стандарты будаўніцтва па шчыльнасці, там парушаюцца стандарты піар і маркетинга, калі вам абяцаюць адно, а будуюць іншае. По метражу таксама. Я бачу, што Мінск-Мір гэта самая такая вялікая, дзе людзі, а дзе яшчэ мае 3 метры, вось, а куды падзелася? Так. Вось. І карычы закупаюць, калі мы кажам пра імпарт, самыя танныя з усяго свету. То бок самыя танныя матэрыялы для будаўніцтва закупляюць карычы. Чаму? Таму што яны свой бізнес будуюць на тое, каб выцягнуць як мага больш грошаў. І гэта, ну, Лукашэнку, я так думаю, і перш за ўсё яго сям'ю вельмі цікавіць. Выцягнуць як мага больш грошаў вось тут і зараз з беларусаў, вывесці іх за мяжу. А як там беларусы будуць жыць, гэта ўжо там 10-е пытанне. Окей, добра, гэта зразумела. А чаму спачатку, з самага пачатку будаўніцтва не закласці вось гэтую ідэю парковак, азелянення тэрыторыі? Ну, чаму? І ці патрэбна гэта беларусам? Не, беларусам гэта патрэбна. Я разумею, так, гэта не патрэбна карычам. Ну, чаму не зрабіць? Гэта ж не такія ўжо і вялікія грошы. Ну, ведаеце, калі ваш бізнес, ён пабудаваны вакол тэмы выпампаваць як мага больш грошаў, то бок вы прыходзіце асабіста там да Лукашэнкі, асабіста да кіраўніцтва ісполкома і вырашаеце свае пытаннішкі сам-насам. Ну, калі Лукашенко сваім указам можа там выдаць вам зямлю задарма, калі Лукашенко можа вам там сваім указам адмяніць налогі і выдаць розныя льготы, ну навошта вам рабіць добра? У вас зусім іншая мэта будаўніцтва. Вы не пра будаўніцтва, вы пра тое, каб выцягнуць як мага больш грошаў. Вось калі паглядзець, насамрэч у Беларусі ёсць такія забудоўшчыкі, якія, ну, больш-менш стараюцца для людзей нешта зрабіць. Дзяржаўныя ці прыватныя? Нават прыватныя. Вот калі казаць, напрыклад, пра АСТО. Вось. Але там, я ведаю, там мапід будуе. Там... Ці ўжо не. Ну, калі я калісьці вывучала гэтую тэму, там быў мапід, але як, ну, на падрадзе, я так разумею, яны не гатовы. Так, і карычам там могуць таксама і дзяржаўныя трэсты будаваць, і гэтак далей. Тут размова пра дэвелапера. АСТО, яны робяць троху іначай. Яны зацікаўлены у доўгатэрміновай стратэгіі, у тое, каб быў давер. Вось, і яны эксплуатуюць. У іх ёсць свае арганізацыі, якія эксплуатуюць то, што пабудавана. То бок яны больш зацікаўленыя, каб людзі былі задаволеныя. Таму яны будуюць зусім іншым чынам. А з іншага боку ёсць вось карычы, у іх мэта адна. Гэта грошы, гэта выпампаваць як мага больш грошаў з беларусаў, вывесці іх за мяжу. І гэта гарантыя таго, што будуць дэфекты, будуць незадаволеныя людзі, якія, дарэчы, набываюць за вялікія грошы гэтыя кватэры у там Менск свет. Але а ёсць нейкія яшчэ такія фірмы, якія таксама дрэнна робяць сваю справу, дрэнную забудову, і таксама выпампоўваюць грошы з... Ну, вось цікава было, калі гэты паўночны бераг пачыналі будаваць арабскія шэйхі, але потым яны саскачылі з гэтага праекта пра санкцыі. І зараз там Айрон пабудаваў, пакуль што мы на 100% не ведаем, як яно там добра. Айрон гэта... Гэта прыватны забудоўшчык, ён будуе так сярэдненька. Я б сказаў, што гэта такі аналаг Дзяржтрэста, але прыватны. Ось. То бок гэта такі дэвелапер, які будуе сярэднюю якасць, сярэднюю цану, так ось.
То бок яшчэ пабачым. Як яны там да Лукашэнкі, ці маюць яны нейкія стасункі, пакуль што невядома. Хутчэй за ўсё не вельмі, бо яны звычайна купляюць, як і Асто Дэвелапмент, вось гэтую зямлю праз аўкцыёны. Тут вельмі добры маркер, калі пры забудове зямлю раздаюць задарма, калі... Гэта для карычай. Так, калі раздаюць падатковыя ўсякія льготы, ось, калі усе камунікацыі цягне за свой кошт бюджэт горада Мінска, гэта 100% праект будзе, які вось зрубіць бабла, вывесці за мяжу, там падзяліцца з тымі, з кім трэба падзяліцца, і ўсё на гэта. Ну, давай дададзім, што у іншых фірмаў гэта не так. Яны цягнуць гэтыя камунікацыі самі за свае грошы. То бок гэта не для ўсіх горад Менск дае такія паслугі вось за нашыя грошы, калі ласка. Некаторым даюць таксама яшчэ у шыю, у плечы, дарабіце, калі ласка, яшчэ гэты кавалак зямлі, каб мы далі вам магчымасць на плошчы Перамогі нешта збудаваць, напрыклад. Так, я б сказаў так, што там нават такіх 4 кластары. Першы кластар, гэта мы з вами паразмаўлялі карычы, якія зрубіць бабла, вывесці, падзяліцца хабарам. Другі кластар, я бы сказаў, гэта Старая гвардыя, гэта Трайпол, які адышоў ужо, гэта Шакуцін. Ой, адкуль ты ўзяў гэты? Успомніў Трайпол. Так. Так, а дом Чижах, гэта ж Трайпол? Так, гэта ўсё будавала Старая гвардыя. Вось, яны ўжо адышлі ад спраў, хутчэй за ўсё яны прайгралі вось гэтую гонку, каму занесці грошаў, карычы аказаліся больш эфектыўныя. Трэці кластар, гэта, звычайны бізнес, які дзесьці там робіць шахер-махер, але цалкам стараецца рабіць для людзей. Вось, гэта там, напрыклад, Айрон, гэта Асто Дэвелапмент і гэтак далей. То бок тыя, хто зацікаўлены ў такой доўгатэрміновай стратэгіі больш. І чацвёрты кластар, гэта старае, добрае савецкае будаванне, гэтыя вось уксы, ЖЭС і пайшло-паехала стройтрэст і гэтак далей. Вось у вас перад вами выбар з 4 кластараў. Калі вас цікавіць больш якаснае жыццё, вам хутчэй да Асто, Айрон і нешта падобнага. Плюс-мінус яны зробяць лепей, чым іншыя. Калі у вас не так шмат грошаў, але хочацца, каб мінімальныя стандарты былі, вось вам да дзяржаўных этих уксаў, трэстаў і так далей. Калі вы спекулянт, там, не ведаю, хаціце ўкінуць грошы, потом перапрадаць кватэру, вы там жыць не збіраецеся, вось вам карычы. Яны напампуюць цэны, разгоняць рынак, вывезуць грошы, але жыць там, цалкам немагчыма. А вы чулі, што зараз адбываецца з коштамі на квадратны метр у Беларусі, у Мінску? Гэта ж менш за $2000 метр квадратны ўжо не існуе. Гэта з-за карычаў? Не, гэта з расіян, мне падаецца. Як вось, давай так, 3 пункты такія, як абраць кватэру, улічваючы гэтыя вялікія кошты, улічваючы гэтых махляроў, карычаў і іншых, і улічваючы, што ты можаш падпісаць дамову пра тое, што ў цябе лес будзе з вакна, а пасля там будзе вялікі дом. Вось як, 3-4 пункты. Перш за ўсё, не працуйце з махлярамі кшталту карычаў. Там 100% вас кінуць. З кім лепей, калі вы хочаце жыць, калі вы набываеце для сябе, калі у вас грошаў пабольше, глядзіце у камерцыйных забудоўшчыкаў кшталту Асто, Депо. Так, і так далей. Калі грошаў паменей, глядзіце на дзяржаўнае будаўніцтва кшталту трэстаў, уксаў і гэтак далей. Там не будзе, не ведаю, супер элітнага жытла па мінскіх такіх разуменнях, але там будуць... Дах над галавой будзе. Дах над галавой, стандарты плюс-мінус будуць. Ось, калі вы спекулянты хаціце зарабіць грошаў, спрабуйце нешта муціць там з карычамі. Яны робяць, дарэчы, такі некепскі маркетинг, як кажуць, на лохаў. Яны цягнуць вось гэтыя грошы з рэгіёнаў. Чалавеку з рэгіёна там студыя ці, як яны кажуць, Еврадвушка у Мінскміры гэта проста Дубай, вось. І яны умеюць напампаваць гэты таксама попыт, разагнаць цэны, і калі вы увайшлі там, не ведаю, у самым пачатку, а потом перапрадалі, то хутчэй за ўсё заробіце, але жыць там будзе
хутчэй за ўсё, не вельмі добра. Да немагчыма там жыць. Зараз глядзіш на гэтыя ўздымкі. Дзякуй вялікі. З намі быў кіраўнік праекта «Куштурады» Владзімір Кавалкін. Дарэчы, напішыце ў каментарях, у якім раёне, давайте так, вы жывеце, мабыць, ваш комплекс жылым, і таксама... Мабыць, вы плануеце набыць кватэру. Пішыце ў каментарях. Колькі зараз